Казначеева Евгения, 9 класс, Владимир Дубовка, «Золотая осенняя раница». Золотая осенняя раница, хараством ты на свете одна. Сонце ў пушчы глыбокай купаецца і ніяк не дастане да дна. Мітусіцца лісцё па аселіцы, як дзвіна матылькоў метульгі, і ўзвее яна, як пасцеліцца, расправетрыцца на берагі. А яны, берагі беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў. І льецца, віецца сукрысты ён і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошні і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай з галелымі пожнямі рассыпаў залатыя лісты. Рассыпаў і раскідваў прыгоршамі на акрас, на жаль, на ўспамін. Развітальная хвіля, найгоршая, яна можа і сэрца спаліць. Не бядуй, не гаруй, пад цяжарамі мне несці, шчасця ў іх не шукаць. За балотамі хціць, за выгарамі прамяніцца пярэстая гаць. Не гаруй, ты дарэмна заплакала, я прыйду, я вярнуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы, як для тых засмучоных лістоў. Залатая осенняя раница с хараством, с пекнатой, бывай. Уже солнце за пушчу ховается, кармазином горит небокрай.